Отцу. Пануе, хай дрыгаце Іўдзея, Ён сядзіць на хэрувімах, хай ускалыхнецца зямля. Узвялічвайце Госпада нашага і пакланяйцеся ў подножию Ягоных святых. Узвялічвайце Госпада Бога нашага. І пакланяйцеся ў подножию Ягоных святых. Мудрасць. Галатам пасланне святога апостала Паўла чытанне. Слухайма уважна. Ведаючы, што чалавек апраўдваецца не праз выкананне закону, а праз веру Ісуса Хрыста. І мы паверылі ў Ісуса Хрыста, каб апраўдацца верай Хрыста, а не выкананнем закону. Бо выкананнем закону не апраўдваецца ніводнае цела. Калі ж мы, шукаючы апраўдання ў Хрысце, аказаліся самі грэшнымі, ці ж Хрыстос слуга граху? Аніколі, бо калі я адбудоўваю зноў тое, што раней зруйнаваў, то сябе раблю злачынцам. Я вось праз закон памёр для закону, каб жыць для Бога. Я ўкрыжаваны з Хрыстом, дык жыву ўжо не я, але жыве ўва мне Хрыстос, хоць цяпер жыву ў целе, жыву ў веры ў Сына Божага, які ўзлюбіў мяне і аддаў на смерць самога сябе за мяне. І Твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Успомні народ Твой, які ад пачатку прызначыў для сябе. Бог блажэнны спрадвеку, Ён учыніў збаўленне пасярод зямлі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сідайце, будзь ласка. Дарагія браты, сёстры, сябры. Сёння нядзеля пасля крыжовага узвышэння. Свята, калі мы ў асаблівы спосаб разважалі, чым з'яўляецца для нас крыж нашага Госпада Ісуса Хрыста. І ў гэту нядзелю мы працягваем разважаць гэтую тэму. Евангелле прапануе нам наступнае слово. Словы Госпада, якія Ён скіроўвае да вучняў, якія яго слухаюць. Што гэта за словы? Калі хто хоча ісці за мной, хай зрачэцца самога сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мной. І ведаеце, сябры, словы пра крыж не могуць пакінуць ніводнага чалавека абыякавым, хоць у часы Ісуса Хрыста крыж быў ганебнай прыладай смерці. У нашы часы ён таксама не выклікае занадта добрыя асацыяцыі. Мінімум мы думаем пра пэўны дыскамфорт і цяжар. Аднак мы, хрысціяне, верым, што ў крыжовай смерці Ісуса Хрыста адбылося адкупленне грахоў усяго свету. Іншымі словамі, мы можам сказаць цытатай з прарока Ісаі: «Сапраўды, Ён узяў на сябе немачы нашы, Ён сам перанёс хваробы нашы, Ён быў пакалечаны за грахі нашы, пабіты за нашыя злачынствы, ушчуванне за свет наш на ім, і ранамі яго мы аздароўленыя». Так пісаў яшчэ прарок Ісая. І вось наш досвед штодзённы падказвае нам, што цярпенні, пакуты былі, ёсць і будуць аж да сканчэння свету. Аднак усе, што былі, ёсць і будуць, прыняў на сябе на крыжы наш Господ Ісус Хрыстос. І сёння пытанне для нас не ў тым, каб пазбавіцца пакутаў, ці зразумець, як пазбавіцца пакутаў, але ў тым, ці мы гатовыя прыняць як дар пакуты і смерць самога Бога. Самога Бога, які прымае гэту смерць дзеля нас. І пытанне, так як я ўжо сказаў, у тым, ці нашых цярпеннях і пакутах мы гатовыя быць разам з Ісусам Христом. Вельмі часта так бывае, мяркую, у жыцці кожнага, калі мы гаворым нашым блізкім, любімым людзям: «Ты не разумееш мяне, ты не разумееш мяне, ты не разумееш маіх пакутаў, ты не разумееш тое, што я цяпер перажываю». Але мы не можам такое сказаць Госпаду. Гэтых слоў мы не можам сказаць Госпаду, бо Господ дасведчыў усё, і Ён разумее усіх. Господ бярэ на сябе наш цяжар, нашы пакуты, грахі, сумнівы і таксама расчараванне. І самае важнае, што ён гэта ўсё перамяняе і вяртае нам як сваё салодкае ярмо, як свой лёгкі цяжар. Вось як ён гаворыць Евангелле паводле Мацвея: «Ідзіце да мяне ўсе, што працуеце і стаміліся пад цяжарам, і я дам вам сілы. Вазьміце ярмо маё на сябе і вучыцеся ад мяне, бо я ціхі ды пакорлівы сэрцам, і знойдзеце спачынак душам вашым, бо ярмо маё салодкае і цяжар мой лёгкі». Такі знакаміты містык сярэднявечны майстар Экхарт, манах-дамініканец, ён жыў на мяжы 12-13 стагоддзяў, і вось ён гаворыць пра пакуты Ісуса Хрыста так: «Завяжы ў вузел усе пакуты твайго Госпада і Бога, ды хай ён знаходзіцца заўсёды між тваіх грудзей». І вось гэтым вузлом з'яўляецца для нас крыж Хрыстоў. Гэты крыж, які мы заўсёды носім або сузіраем, разважаем, узгадваем. Гэта наш скарб, гэта наш хрысціянскі сцяг, гэта сімвал яго і нашай перамогі. Дык вось, падобна да багацея, які прыходзіць да сваёй скарбніцы, каб пабачыць сваё багацце, каб пры гэтым скарбе адпачыць, адчуць моц, упэўненасць, узрадавацца. Давайце развязваць наш вузельчык з цярпеннямі Хрыста. І ў гэтым вузельчыку шукайма адказы на свае пытанні, шукайма матывацыі, сілы, супакою і святла. Скажем сюда, все уже все руки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, Божицу наших, молимся Тебе, пожалуйста, нас. Господи, змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, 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 Господи, змилуйся. Я же молюся за народом нашим, Святого, Диякона. Вас, усіх прававерных хрысціян, Христом Господу Богу Валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Святую, повсюду. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога айца нашага, святога біскупа Францішка, Папу Рымскага, і святога Юстыніяна, біскупа Яўгена, дастойнага архімандрыта Сергея, захавай нас у Тваіх цэрквах, супакой, цэласці, добрай славе, здароўі, доўгалецці, каб перамаглі верай навучаць нас Слова Твайго громко. Змілуйся. Сапраўды Хрыстос і Бог што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэственная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною, і даруй мне мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і учынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагу Тваім тайнам і не дам на салодку, як Юда, але як разбойнік застануся. Успомні мяне, Госпадзе, Тваім валадарстве. Няхай не на святых Тваіх тайнах будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Госпад з'явіўся. Хачу нагадаць пра правіла прычасця. Хаця б раз у год трэба паспавядацца, і каб не мець цяжкіх грахоў. А цяжкі грэх — гэта такі, які свядомы, добраахвотны, і ў цяжкай матэрыі яго зрабіць вельмі цяжка. Вось. І тыя могуць прычасціцца. Пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў Божа людзей Тваіх, благаславі нам і Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Троіцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Пану, воскресил и уподил нас, и восстановимся на земле святого всему свету, церкву Твою нашу, Твою, Господу, народу, надежду, народом нашим, всему Твоему, всякое доброе дарование, дар досконалый, Твой, скорее Тебя, Отца Свята, и мы Тебе славу, подяку, поклонение отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Най будзе Соня, Тебе дарую, най будзе Соня, благословенное Тебе дарую, Най будзе імя Соня, благаслаўлёнае, благаслаўлёнае, цяпер і на Благаславі Гасподні, хай будзе на вас ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі векоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, хвале які ўсечыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі Айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, святых слаўных і годных апосталаў, настаўніка славянскіх Кірыла і Мяфода, між святымі Айца нашага Кірыла, біскупа Тулускага, святой Маці нашай Фрасіны Полацкай, святніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Хрыстос пасярод нас. Яшчэ будзе. Дарагія сябры, на хвіліну прысядзьце. Кароткія аб'явы. Першая аб'ява, што ў наступную нядзелю таксама будзе боская літургія. Прыедзе нехта з айцоў з Беларусі, хто гэта, сюрпрыз. Прыходзьце, пабачыце. Гэта першая аб'ява. Другая аб'ява: не разыходзьцеся, калі хто можа, заставайцеся яшчэ на гарбату традыцыйную у сутарэннях царквы. Калі ласка, запрашаю. Таксама можна падысці да мяне, папрасіць пра размову або споведзь. Калі ласка, заўсёды можна скарыстацца такой магчымасцю, калі прыязджае нехта са святароў. Вельмі важна, істотна рэгулярна спавядацца для хрысціяніна, таксама як прыходзіць на святую літургію. Гэтыя тры рэчы: споведзь рэгулярная, нядзельная літургія і наша малітва да Бога рэгулярная, гэта фундамент, падмурак нашага духоўнага жыцця, і без якіх вельмі цяжка увогуле ісці далей па духоўным жыцці. Але не хачу рабіць яшчэ адно казанне, проста запрашаю вас у сутарэнне на гарбату, дзе хто хоча, зможа задаць свае пытанні ці паспавядацца таксама, папрасіць пра споведзь. А зараз заспяваем «Магутны Божа». Thank you. Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайна для дабра і асвячэння душ і целаў, дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне дае славу праз усе вякі. Амінь.